захопім кіраўніцтва турмы, закрыем іх у адной камеры, возьмем зброю і пачнем дыктаваць свае правілы. Калі чалавеку даць неабмежаваную волю, то не факт, што любы спыніцца. Такім чынам я магу сказаць, што я была ў літоўскай турме. Я думаю, што калі б з дзецьмі вось так пачыналі працаваць, то, магчыма, проста злачынцаў, парушальнікаў было б менш. Тётя Іра. Прывітанне, дарагая моя. Што? Кажы, ўсё ведаю, ўсё скажу, дапамагу, вырашу. Давай. А распавядзі мне, калі ласка, як ты ў турме сидела, разведчыца ты наша. Калі нехта падумае, што гэта байкі, но не. Я, як сапраўдная сведка эпохі, мусіла ўсё пабачыць на ўласныя вочы і нават гродзенскую турму. Я табе скажу па сакрэту, што сядзець у турме для мяне было чыста мемам, таму што сядзець якраз мне не дазвалялі. Чамусьці вырашылі, што я такая злосная парушальніца ўсяго на свеце, што мне можна было толькі хадзіць альбо стаяць і прысесці ці прылегчы толькі ад 10 вечара да 6 раніцы. Можна было і то там падымалі ноччу праверыць, не падмяніў ли меня хто-небудзь. Слухай, як ты ўвогуле там апынулася? Гэта гісторыя для іншага падкаста. Давай для яснасці замнём. Раней было сорамна казаць пра тое, што ты была ў цюрме, а зараз як бы так. Нагода для гонара. Да, цалкам так. Нават сорамна казаць, што ўсяго 3 сутак да суда, але ну окей. Як усе нармальныя людзі, у 20-м годзе я наведала турму. Гэта была такая, як это сказаць, індывідуальная экскурсійная праграма. Я ў турме была толькі на экскурсіях, таму... Мабыць, недзе ўжо за мяжой, бо у Беларусі наўрад ці. Ну, я памятаю, што у Беларусі... Гэта музейны пакой у Гродна ёсць. Там ён нават не на тэрыторыі турмы, ён там, дзе адміністрацыйныя будынкі. Я там была, конечно. Такім чынам я магу сказаць, што я была ў літоўскай турме, але ўсё ж такі на экскурсіі. Там яна была досыць падрабязная. Нам шмат чаго распавядалі пра гісторыю. Экскурсавод з намі размаўляў на жаргоне. То бок я цяпер ведаю, што такое бардачок. Жадаю вам гэтага не ведаць. А прадол, кішыра, што ты яшчэ? І таксама мы на экскурсіях размаўлялі пра спробы пабегу з турмы. Напрыклад, у лукішскай турме, якая ў Вільні, там распавядалі пра выпадкі, калі хтосьці намагаўся збегчы, але самае лепшае, што зняволены мог зрабіць, гэта ён змог выбрацца ў калакольню царквы турэмнай. Ён там сидзеў каля тыдня, еў голубей, пасля ён зразумеў, што ён далей нікуды не збегне і проста вярнуўся ў сваю камеру. Окей, ну давай тады да Градзенскай. Напэўна ж нешта ёсць цікавае і ў нашым горадзе звязанае з уцёкамі з турмы. З улікам таго, што ў гродзенскай турмы вельмі вялікая гісторыя, то бок заснавана яна была ў 1811 годзе. Зразумела, што штосьці такое мусіла быць. Я спадзявалася, што, мабыць, экскурсіі там таксама маглі быць, бо я думала, што камусьці могуць распавесці пра тое, што адтуль немагчыма збегчы, але мне здаецца, ну, нават праз тое, што яна... Не, пра гэта расказваюць, конечно, да. Калі ў той засідкі? Калі ў той музейны пакой ходзяць, там проста патрапіць тут вельмі складана. Але тым, хто патрапіў на экскурсію ў вось гэты музей турмы ў Гродні, расказваюць пра тое, што немагчыма збегчы, конечно. Мне здаецца, вельмі важны фактар гэта тое, што турма ў цэнтры горада знаходзіцца, ну, то бок там, дзе шмат людзей, турыстаў, офісы. Але, тым не меней, усё ж такі адзін такі выпадак быў, што з гродзенскай турмы збеглі. І адбылося гэта 18 верасня 1982 года. Мушу з табой не пагадзіцца. А давай. Бо я ведаю пра яшчэ адзін выпадак уцёкаў з гродзенскай турмы. І гэта было значна раней. Гэта было на пачатку 40-х гадоў. І звязана гэта з тым, што ў гродзенскай турме сядзелі не толькі злачынцы і цёця Іра, а яшчэ шмат розных, у тым ліку вельмі прыстойных, адукаваных і таленавітых людзей. Прабач, а чаму ты з гэтых двух групаў аднесла сябе да злачынцаў? Не, злачынцы і цёця Іра. Я просто як бы... Ну, злачынцы, цёця Іра і адукаваныя, разумныя людзі. Я вось пра гэта. Гэта таму, што кожны можа аднесці мяне да любой катэгорыі. Нехта скажа, што я больш пасую да злачынцаў, а нехта, што да адукаваных таленавітых людзей. Гэта як у гэтым анекдоце пра абезьянку, я яшчэ не вырашыла, ці я разумная, ці я прыгожая. Адназначна, гэта вот мой варыянт. Ну дык вось, у гэтай турме сядзеў, напрыклад, Наполеон Орда,
мастак знакаміты і музыка. У гэтай турме сядзеў Ташкевіч, который склаў граматыку беларускую. У гэтай турме сядзеў нават, боже даруй, Фелікс Эдмундович Дзяржынскі у свой час. Ну, улады мяняюцца, у турме сядзяць розныя людзі. Як бы злачынцамі лічаць іншых людзей. Сергей Прытыцкі таксама, падпольшчык, камуніст і все астатняе таксама засведчыў сваёй увагай гарадзенскую турму, але я не пра іх хачу згадаць зараз. Я хачу згадаць, што ў гэтай турме сядзеў знакаміты гіпнатызёр і, можа, нават чараўнік Вольф Месінг. А яго-то за што? А ён перайшоў мяжу там на пачатку вайны, і яго схапілі як парушальніка мяжы. І пакуль ён даказваў, што ён хоча сябраваць з Савецкім Саюзам, ён не шпіён, не вораг і гэтак далей, да высвятлення абставінаў яго пасадзілі ў гарадзенскую турму. Ён расказаў, што ён гіпнатызёр і што ён можа выйсці з любога месца, нават з гэтай турмы. Ну і нібыта яму сказалі: окей, вось тут все стаіць варта, ўсё зачынена, ўсё зроблена, выйдзі, раз ты такі разумны, выйдзі. І ён неяк там паўздзейнічаў на ўсіх гэтых вартаўнікоў, што яму адкрылі камеру, ён спакойна забраў ключы, прайшоў па калідору, там загіпнатызаваў яшчэніка і дайшоў да самага выхада, а там уже ахоўніку сказаў: вось, калі ласка, выкліч такога-то камандзіра, скажы, што Месінг яго чакае на выхадзе. І як бы ён мог уцячы далей, але ну гэта быў такі такая сумленная дамова, ён проста дачакаўся. А вось калі ён такі таленавіты гіпнатызёр, што яму замінала на мяжы сказаць: я не злачынец, у мяне ёсць пашпарт? Яго не было пашпарта. Пра гэта гісторыя... Не, пра Месінга я ведаю гісторыю, што ён там неяк зайцам ехаў у аўтобусе, ён паказаў некую паперку, і гэта спрацавала. Ён хацеў па-чэснаму, там па-шчыраму быць вось у Саюзе, дапамагаць, а не ўвесь час карыстацца гіпнозам. Но ён меў права на сваё жыццё, я так думаю. Але ладно, ты маеш рацыю, гэта гісторыя дайшла до нас як адна з гарадскіх легенд, можа быць, кажуць, што яе расказваў сын аднаго з супрацоўнікаў турмы, хто на той час там працаваў. Ну, не даказаць дакументальна, не абвергнуць яе дакументальна мы з тобой не можам, таму проста улічым, што была такая гісторыя уцёкаў з гарадзенскай турмы яшчэ адна. Самы працоўны аргумент: не магу не аправергнуць, не пацвердзіць гэтую інфармацыю. Ладно, давай вернемся у 18 верасня 82 году. Пачну я з таго, як усё ж такі даведаліся пра тое, што пабег адбыўся. Звычайны працоўны дзень, дапаможнікі камандзіра адзін аднаго змяняюць, то бок яны ўдвух. Усё пачынаецца з таго, што хтосьці тэлефануе на КПП і просіць адчыніць дзверы турмы. І калі дзверы адчыняюцца, нейкі незнаёмы малады чалавек вядзе скручанага зняволенага, які мусіў быць у камеры, але чамусь вось яго звонку вядуць. Людзі ў турме, так мякка кажучы, афігелі, ці па што гэта такое. Адразу пасля гэтага пачынаюцца стрэлы ў двары турмы, і стала зразумела, што зусім ужо звездец, штосьці адбываецца страшнае, і што адбываецца да канца не зразумела. Прикольны пачатак. То бок, ці правільна я все зразумела? Некі чувак, імаверна цывільны. Пазней высветлілася, што ён быў курсантам памежнай вучэльні. То бок малады хлопец. Так, то бок некі малады хлопец убачыў, назіраў, засведчыў, як нехта ўцякае з турмы. Мабыць, праз гэты плот скачаць, як ён там побачыў. Окей, ладно. То бок ён неяк зразумеў, што гэта ўцёкі з Шоушэнка, злавіў і прывёў да варот турмы обратно, нача ваша вот прекрасны пачатак. Супер. Ну давай далей, я заінтрыгавана. Ладно, не буду лукавіць, на самай справе гэта была не першая спроба збегчы з турмы. І вернемся мы прыкладна на месяц ці два назад. На той момант там сидзелі Адамович, Сцяпанаў і Ніцце. Гэта былі такія зняволеныя, якія былі асуджаны на вельмі доўгі срок, і зразумела, яны хацелі ўсё ж такі неяк гэты срок адбываць па-за межах турмы. І іх цудоўны план заключаўся ў тым, што яны па чарзе некай наждачкай пілілі ў майстэрні прусікі ад рэшоткі і намагаліся збегчы. І вось калі толькі-толькі ў іх гэта атрымалася, іх заўважылі, іх адразу рассадзілі па розных камерах, і там, здаецца, накінулі яшчэ некалькі год адсеткі за такую спробу уцёкаў. Але на самай справе гэтай тройцы вельмі пашанцавала, таму што ў той момант змяняўся кіраўнік турмы, ён да канца ў сітуацыі не разабраўся, і літаральна праз 2 дні яны ізноў сидзелі ў адной камеры, таму што ён вырашыў, што вось доўгатэрміновыя мусяць сидзець разам. То бок, рассадзілі, пасадзілі ізноў разам, і яны працягнулі думаць, што рабіць з гэтым далей. Хорошыя хлопцы соображаюць на траіх, знаёмая сітуацыя. Пры тым, што вельмі цікава, адзін з працоўнікаў турмы
ўсё ж такі на гэта звярнуў увагу. А дакладней ён звярнуў на тое, што гэтыя зняволеныя яны сталі неяк вельмі паслухмянымі, яны не буянілі, хаця ён ўжо разумеў, што такое быць зняволеным, асабліва на доўгі срок. І ён нават звяртаўся да кіраўніцтва турмы, і ён казаў, штосьці тут не так, але на гэта просто махнулі рукой, напэўна, наша сістэма працуе, а ты там, рабі сваю працу і не замінай дарослым дзядзям. Хорошая ситуация, прекрасная. Хто ж будзе слухаць назіранне? Ёсць краты, ёсць замкі, ёсць дзверы, мазгі не патрэбныя. Моца, ёсць розум не патрэбны. Ладно, розум на самой справе быў вельмі патрэбны, бо гэтая тройка, яны разумелі, што ім трэба будаваць новы план і улічыць папярэднія памылкі. І гэтым разам яны ўзяліся за гэтую справу больш сур'ёзна, і яны зразумелі, што ўтрох яны уцячы не могуць. Таму яны пачалі заклікаць усвоіць цудоўны планы іншых зняволеных. Кіраваў усім гэтым працэсам Адамовіч, таму што ён пачаў распавядаць байкі пра тое, як класна яны змогуць усіх паставіць на месца, што мы так-то зробім нейкія інструменты, захопім кіраўніцтва турмы, закрыем іх у адной камеры, возьмем зброю і пачнем дыктаваць свае правілы. І чамусьці гэта спрацавала, то бок людзі паверылі. Напэўна, такі вось нейкі рэвалюцыйны ішоў дух ад гэтага спіча, але відавочна, што Адамовіч ён клапаціўся пра сябе і пра свайго сябра-ніцы. Магчыма, ад таго, што людзі ў турме перастаюць крытычна ўспрымаць рэчаіснасць, бо такі план выглядае некай дзіцячай гульнёй, калі вось так цвяроза глядзець на сітуацыю. Я памятаю, у нас ва універсітэце была такая штука, як студэнцкае прадстаўніцтва, і туды можна было і збірацца. Ты мог быць прэзідэнтам студэнцкага прадстаўніцтва, там дапаможнікам, яшчэ кімсьці. І каб туды трапіць, трэба было галасаваць, то бок ты выступаеш са сваёй праграмай і так далей. І я памятаю, як адзін першакурснік, ён пачаў абяцаць студэнтам, што ён даб'ецца таго, каб інтэрнаты для студэнтаў былі бясплатныя. І калі я падняла руку і спытала: слухай, а вось як ты намагаешься гэта зрабіць, бо неяк штосьці мне падказвае, што так не бывае, да? Так не бывае. І ён просто казаў: я паабяцаў, і я гэта зроблю, давайте зробім гэта разам. І ўсе такі: е! А я сижу і думаю: божачкі, які жах. Для мяне гэта гучала прыкладна як усім бясплатнае марозіва ў буфеце школьным. І пяцёркі за любы адказ. Да. Давайте зробім гэта разам. Прыкладна такі, напэўна, быў спіч вось у Адамовіча ў турме. Харызматычны чалавек, напэўна, быў. Зразумела, што для ажыццяўлення гэтага плана ім былі патрэбныя некаторыя інструменты. І як ты думаеш, дзе яны гэтыя інструменты раздабылі, хто ім у гэтым дапамог? Магчыма, яны хадзілі на работу. Бо усе зняволеныя, хто на доўгія тэрміны сядзяць, ходзяць на работу. І, магчыма, яны нешта знайшлі ў майстэрні. Амаль. Яны ў майстэрні самай справе рабілі гэтыя інструменты. То бок гэта былі нейкія заточкі, гэта былі нейкія крукі, яшчэ штосьці. І самае дзіўнае, што слесары турэмных майстэрняў ім ніяк не заміналі. Ні ў вырабе, ні нават у захоўванні гэтых інструментаў у майстэрні. Штосьці робяць, окей. Так, это хендмейд, правда, там это народная творчасць. Чого ж замінаюць людзям, да? Слухай, гэта магла бы быць класная ідэя для мерча, да? Абардажныя там крукі, там яшчэ штось, заточкі, усё там з дрэва ці яшчэ з чаго. Окей. Калі вы хочаце мерч, паставце ў каментах што-небудзь, напішыце, і мы зробім. Дарэчы, ёсць такі яшчэ фан-факт, што вось гэтыя слесары, яны пасля таго, як ужо там адбыўся гэты пабег, таксама атрымалі па 15 год зняволення праз тое, што яны не паведамілі кіраўніцтву турмы вось пра гэтыя падзеі. То бок все, што хочаш, каб было зроблена, зрабі сам, і вось хлопцы зрабілі інструменты для уцёкаў з турмы. Далей што? Далей мы ўжо пераносімся на дату пабега 18 верасня, і Адамовіч абраў гэтую дату невыпадкова. Як ты думаеш, чаму? Не ведаю, мне только 17 верасня это Беларусь, заходняя, ўсходняя ядналася, але больш ніякіх мне няма асацыяцый. Справа была не ў календары, а ў тым, што менавіта ў гэты дзень дзяржурным кантралёрам быў Канстанцін Нікалута. І за доўгія гады службы усе зняволеныя ведалі, што ён уже так трошачкі яго розум прытупіўся, ён даваў шмат пабла, ён некаторыя правілы мог не выкарыстоўваць, і тым часам бегляцы вырашылі гэтым скарыстацца. У пэўны час
адзін са зняволеных пачаў вельмі гучна грукаць у дзверы сваёй камеры і клікаць гэтага самага дзяжурнага. Як я ўжо казала, ён часам парушаў некаторыя правілы, і адно з іх ён парушыў, ён не дачакаўся другога дзяжурнага, каб разам ісці правяраць, што там такое адбываецца, ён пайшоў насам. Ён зазірнуў у вочка, убачыў там проста зняволенага, і як толькі ён адкрыў дзверы, на яго адразу накінуліся з заточкай, пачалі моцна збіваць. У нейкі момант ён зразумеў, што ён не ратуецца, ён пачаў іх проста маліць, каб яны спыніліся, але гэта іх толькі больш раззлавала, і ў выніку яны яго задушылі і пабеглі далі па сваіх справах. Ну, пачатак сур'ёзны. Жартаваць там не збіраліся хлопцы. Ну і калі яны атрымалі у яго ключы ад дзвярэй майстэрню, яны вось вызвалілі астатніх беглецоў і пабеглі ў бок выхаду, але ніхто з іх не заўважыў, што Адамовіч і Ніццы неяк трошачкі не спяшаюцца. І наша салодкая парачка, яны проста дачакаліся, калі пачнецца ўся гэтая мітусня, калі там яны захопяць зброю, калі там яны пачнуць з кімсьці драцца, і ў гэты момант яны пабеглі ў бок свайго лаза. А адкуль іх лаз узяўся? Вось той самы, пра які яны пілілі, напэўна, яны проста там цягам месяца яго ізноў працягнулі наново дарабляць. То бок яны для сябе такі індывідуальны калідор забяспечылі, а вось гэты ўвесь натоўп выкарысталі проста, каб адцягнуць увагу. Так, то бок усім распавялі пра тое, што мы тут у турме рэвалюцыю зробім, а самі яны планавалі праз гэты лаз выбрацца ўдвух. Калі яны дайшлі да майстэрні, дзе яны пілілі рашотку, яны зачынілі за сабой дзверы, але праз пэўны час хтосьці з працаўнікоў турмы пачаў грукацца ў дзверы і патрабаваць, каб іх адкрылі. І гэта той момант, калі гэты план ледзь не сарваўся, таму што, у іх планы не ўваходзіла, каб хтосьці за імі ішоў. Яны адзін аднаго зразумелі проста з паўслова, і калі адзін рэзка адчыніў дзверы, другі рэзка на гэтага працаўніка накінуўся і адразу з заточкай там кінуўся на шыю. Але на самай справе гэты лейтэнант, калі я не памыляюся, ён усё ж такі выжыў, бо гэтая заточка, яна праскальзнула проста па пазванках, але не закранула спінны мозг. То бок ён пацярпеў, але ўсё ж такі выжыў і там нават на сваіх нагах хадзіў. Нарадзіўся, мабыць, у кіцелі там ці ў гімнасцёрцы, у чым лейтэнанты нараджаюцца. Окей, пашанцавала. Ну і пасля зробленага яны пачалі вылазіць. Ніццы пайшоў першым, і тут адбылося тое, пра што я табе ўжо распавядала. То бок як толькі ён пакінуў межы турмы, ён адразу натыкнуўся на гэтага курсанта, які неяк адрэагаваў, зразумеў, што штосьці адбываецца неладнае, хутка скруціў гэтага Ніццы і павёў яго да варот турмы. Ну, напэўна, ён быў жа ў этой робінікай турэмнай, што адразу быў заўважны, і што чалавек так сообразіў, што гэта ўцякач. Я на самай справе нават не ведаю, як выглядаюць робы ў гарадзенскай турме, і тым болей, як яны выглядалі ў 80-е гады. Але нешта падсказала гэтаму чалавеку, што трэба яго схапіць. Окей, гэта лёс умяшаўся. Я чамусьці вось уяўляю гэтую паласатую піжамку, ведаеш, як у мульціках, і яшчэ мусіць быць такая маска, і жадана это такі мех з сімвалам даляраў. Так, мульцкі зрабілі сваю справу. Да. Давай далей. Гэта адзін уцёк, а яшчэ ж у нас Адамовіч там недзе не злоўлены. Адамовіч Адамовічам, але ж у нас ёсць яшчэ іншыя уцекачы. Яны якраз такі пачалі падымаць бунт на двары турмы. То бок, калі ты памятаеш, як толькі Ніццы завялі ў турму, пачуліся стрэлы іх і так далей. Яны збіраліся выйсці праз галоўны выхад, але яны забыліся пра тое, што ім трэба прайсці праз вартавога. І спачатку гэты вартавы зрабіў папярэджваючы выстрэл, але ён не спрацаваў. Тады ён проста адкрыў агонь па гэтых беглецах. 2 з іх атрымалі раненні, а астатнія проста разбегліся. Больш за 3 гадзіны адміністрацыі турмы патрэбілася, каб усю гэтую мітусню разруліць, распіхаць усіх па сваіх камерах і там спыніць гэтыя пабегі. Атрымалася збегчы толькі аднаму Адамовічу. Ён каля 3 сутак хаваўся недзе на даху. Праз пэўны час ён знайшоў нейкі хлеў, адкуль скраў адзенне, узяў вуды і пад выглядам рыбака проста пакінуў рысы гораду. Цалкам нармальная такая маскіроўка. Маскіроўка-то нармальная, але ўсё ж такі, мне здаецца, ён быў не вельмі разумным чалавекам, бо прыкладна праз месяц яго ўжо злавілі ў Салігорскім раёне, адкуль ён быў родам. То бок ён проста вярнуўся дадому. Мне здаецца, што гэта самае глупае, што ён зрабіў. То бок з аднаго боку, да, ты збягаеш, каб павярнуцца да сваіх, але ж гэта відавочна, што цябе будуць шукаць у першую чаргу там. Мне няма чаго табе сказаць. Кожны спадзяецца на тое, што атрымаецца. Да, але калі вось паглядзець усе гэтыя гісторыі вялікіх беглецоў, яны ж ніколі не вярталіся дадому. То бок
У іх была мэта збегчы з турмы, а пасля яны перабіраліся, напрыклад, у іншую краіну, яны змянялі там знешнасць, імёны. Насамрэч шмат вельмі такіх турэмных рамансаў пра тое, што вот уцёк, там гналіся, ваўкі пазорныя, там прыбегчы, там пабачыць маму, абняць апошні раз і ўжо вось усё са сваім жыццём расстацца. То бок такая турэмная романтыка таксама была. Ну і я не ведаю, ці была магчымасць у вось той час уцячы некуды за мяжу, змяніць знешнасць, былі ў яго такія сувязі, ці былі такія грошы. Я не думаю, што яму такую галаву прыходзіла. Мабыць, вось верх яго мараў было дабрацца дадому, пабачыць сваіх яшчэ раз. Але я магу памыляцца, я такі спец па маньяках, знаеш. Ну, калі ў яго была такая мэта, то ён яе ажыццявіў, але ў выніку для яго ўсё скончылася вельмі кепска. Слухай, а вось агулам, чаму у людзей знікае жаданне збегчы з турмы? Таму што чалавек хоча жыць свабодна. Любы чалавек. Ты проста не ўяўляеш сабе, што гэта значыць. Нават у школе хочацца, каб перапынак хутчэй наступіў. Там всяго 45 минут сядзець трэба. А тут ты нічога не маеш права вырашаць. Ні выбраць, што табе есці, ні калі табе спаць, ні што табе рабіць. То бок ты проста ўвесь час пад прымусам. Ты зняволены, у тебе няма волі. Ну, конечно, хочуць уцячы. Мне вось проста ведаеш, так крыўдна, што ў нас амаль уся сістэма, яна пабудавана на абмежаваннях і ў нейкім сэнсе зняволення. Вось ты прывяла прыклад школы, а няўжо немагчыма зрабіць школы такімі, каб там было прыемна? Ну, магчыма, і мы бачылі такія школы, і бачым зараз, і ў кіно мы такія школы бачым. Правда, у серыялах там какой-нибудь Sex Education узгадай і параўнай са сваімі школамі. Я думаю, не плач. Мы хутка вернемся до наших маньякаў, забойцаў. Ну, тады ўсё добра. Дзякуй, што не ў школу. З іншага боку, я думаю, а вось як людзі пагаджаюцца працаваць у такой сістэме? Бо гэта ж таксама зняволенне. Гэта ж таксама вельмі жорсткія рэжымы, там все гэтыя рэгламенты. Пост здал, пост прыняў, то бок гэта з такім кантынгентам складаным увесь час працаваць. Як на гэта людзі згаджаюцца ператварыць сваё жыццё у турму, зрабіць турму сваёй прафесіі? Вось гэта мне абсалютна не зразумела. Слухай, я думаю, што гэта ілюзія ўлады. То бок, калі ты ведаеш, што ты можаш кагосьці пакараць, быць вышэй за кагосьці, што ў тебе там вось пэўная колькасць людзей мусіць тебе слухацца, і ты можаш рабіць проста ўсё, што заўгодна, ну, напэўна, у гэтым ёсць свае нейкія бенефіты. Напэўна, таму, што ты маеш рацыю у тых людзей, которые працуюць са зняволенымі, вельмі часта яны самі заказваюцца парушальнікамі. І зараз мы пра гэта ведаем вельмі шмат. Памятаю, быў нейкі такі сацыяльны эксперымент са зняволенымі і... Ну, калі студэнтаў падзялілі папалам, так, ну, знакаміты. І адных нібыта зняволеныя, а другія нібыта націральнікі. Ну, гэты эксперымент вельмі шмат крытыкуюць. Зараз не факт, што ён насамрэч нешта даказвае. Але, праўда, калі чалавеку даць неабмежаваную волю, то не факт, што любы спыніцца. Нехто можа і не спыніцца. На самай справе, першая спроба пабегу адбылася прыкладна за месяц да гэтых падзей. Трое зняволеных, Адамович, Сцяпанаў і Ніцы, па чарзе пры дапамозе нажовачнага палатна пілавалі рашотку ў акне адной з камер вытворчага корпуса. І вось калі паўсправы ўжо было зроблена, злачынную задуму раскрылі. Ведаеш, выглядае вельмі падобна да некай мастацкай прыгодніцкай літаратуры, бо усе тыя творы, которые расказваюць пра ўцёкі з турмы, яны прыкладна вось так і пачынаюцца, што там граф Монте-Крыста лыжкаю рабіў падкоп шмат гадоў вось са сваёй камеры, а хто там яшчэ капітан Немо таксама ўцёк з турмы, нават уцёкі з Шоушэнка, і там жа ж таксама вельмі таямнічым чынам выносіў вось гэтую зямлю і патрошку заклеіваў нейкімі постарамі і гэтак далей. То бок, ну, пакуль всё па класіцы. А вось мне хочацца развіць гэтую тэму, таму што я зараз задумалася, а чаму агулам гісторыі пра уцёкі яны нас захапляюць. Ну, таму што на самай справе вельмі шмат ёсць літаратуры, фільмаў, серыялаў пра тое, як збегчы з турмы. Я думаю, вельмі хочацца прыгодаў. Бо ў фільмах, у тых мастацкіх творах, которые вось пра уцёкі, там герой абавязкова патрапіў у турму праз нейкі збег абставін. Так, яго падставілі, там усё нешта не так, і ён мае даказаць вось сваю невіноўнасць, ён мае ну, як бы стаць вышэйшым, разумнейшым за тых, хто яго зняволіў, і таму мы назіраем за ім задавальненнем. Ну, але тут, мне здаецца, такая самая штука, як з маньякамі. То бок гэтыя серыйныя забойцы ў кіно, яны выглядаюць такімі высокаінтэлектуальнымі, такімі, которые все пролічваюць, там чытаюць думкі, і таму вось ім удаецца так доўга здзяйсняць свае там забойствы. Але насамрэч часцей за ўсё все-таки ў турме сядзяць людзі, которые заслужылі. І
і серыйныя забойцы, маньякі гэта далёка не інтэлектуальныя людзі, просто праз некае раздзяўбайства сістэмы яны могуць так доўга рабіць свае чорныя справы. Мне здаецца, ёсць яшчэ адзін поінт, чаму гэта цікава, таму што ў нейкім сэнсе уцёк з турмы гэта квест. Трэба шмат чаго спланаваць, каб шмат рэчаў супалі. Трэба знайсці сабе дапаможніка, таму што звычайна сам на сам ты нікуды не збяжыш. Я нават памятаю, я з лепшай сяброўкай пэўны час грала ў гульню Way Out. Там сэнс у тым, што вы два зняволеных, якія вось нейкім чынам трапілі ў турму, і вы кааперыруйцеся, каб збегчы з турмы. І там гэта на самай справе вельмі такі класны квест. У вас экран падзяляецца на дзве часткі, і то бок вы мусіце рабіць так, каб адзін аднаго прыкрываў там. Вы перадаеце гэтыя адвёрткі праз камеру, каб калупаць свой унітаз і праз яго выйсці. То бок на самай справе класны квест-рум. О, так, калі чипсы пакласці, там это телевізор включыць, там джойстики, ўсё астатняе, напэўна, гэта будзе класна. Думаю, што насамрэч у турме сістэма пабудавана так, каб чалавека зламаць і каб гэта было максімальна не класна. З аднаго боку гэта натхняе уцячы з турмы, а з іншага боку, гэта далёка не так цікава і захапляльна, як вось той гульні, которую ты расказваеш. Што тычыцца беглецоў, Сцяпанаў, Ніцце, Сакалоў, Васілью, Барэйша, а таксама Адамовіч, іх прыгаварылі да смяротнага пакарання. Астатнім накінулі прыкладна ад 6 да 15 гадоў пазбаўлення волі. Што мне не падабаецца ў гэтай сітуацыі, так гэта смяротнае пакаранне. Я адназначна супраць, бо мне падаецца вось гэтае безумоўнае права на жыццё ніводзін суд не можа адняць. І я так чамусьці думаю, што калі прызначаюць смяротнае пакаранне, то гэтым закрываюць хібы ў сваёй працы. Некія свае недапрацовачкі, там недзе канцы не сышліся, недзе доказаў не хапіла, а так канцы ў ваду і ўсё. Людзей няма. Як это сталінская прымаўка, няма чалавека, няма праблем. Я не хачу абяліць злачынцаў ніякім чынам. Напэўна, там было за што іх пакараць. Але пытанне жыцця і смерці, на маю думку, вырашае не суд. Слухай, а з іншага боку, калі чалавек ужо ў турме, і ты яго там не можаш стрымаць, вось ён, намагаецца збегчы, то бок у яго ёсць ужо нейкі прысуд, але, яго не ўтрымаць у гэтых межах, і, відавочна, што шмат ахоўнікаў пацярпелі падчас гэтага пабегу. Калі б гэтага Адамовіча не злавілі, невядома, што б ён яшчэ зрабіў. Мабыць, ён на шляху кагосьці мог забіць. То бок, калі яны так хладнакроўна, проста каб выйсці за межы турмы, забівалі людзей, гэта ж таксама шмат аб чым сведчыць. Гэта сведчыць аб тым, што турэмная сістэма недасканалая, і яе трэба мяняць. Але гэта абсалютна не значыць, што трэба забіваць людзей, якія б яны не былі. Я тут з табой згодна, таму што у мяне вось гэтае адчуванне, што турма яна ламае людзей. Для мяне гэта відавочна, і гэта, страшна, таму што часам чалавек можа сесці ў турму за некую дробязь, але выйдзе ён настолькі зламаным, то бок і ён варыцца ў гэтай культуры вось зэкаўскай, то бок яны пачынаюць размаўляць жаргонам, у іх ёсць некая іерархія, і нават калі яны выходзяць, яны ўжо нібы забываюцца трошкі, як сябе паводзіць у звычайным грамадстве. Прыведу не зусім карэктны такі прыклад, але вось я памятаю, што я калі штолета ездзіла ў лагеры летнія, гэта было стандартам, што калі я вярталася, я яшчэ тыдзень ці два мацюкалася. Просто таму, што ў лагеры, дзеці ўвесь час мацюкаюцца, і то бок ты просто ўжо звыкаеш размаўляць так. Я, лагеры правадзіла, колькі там, 2-3 тыдні, і вось прыкладна такі ж перыяд я яшчэ вось, на волі размаўляла мацюкамі. Тое, пра што ты кажаш, гэта называецца рэсацыялізацыя ў нармальным грамадстве. То бок у турме людзі могуць і адукацыю атрымаць, і прафесію некую атрымаць, і перад тым, якіх выпусціць, ім расказваюць, як усё адбываецца, як камуналку плаціць, як на працу уладкавацца. Я не пэўная, што у Беларусі гэта ўсё ёсць, і таму, праўда, вельмі часта людзі выходзяць, не могуць знайсці сябе у грамадстве, і вось як было ў кіно, там это украл, выпіл в тюрьму, да, то бок толькі гэты шлях яны ведаюць, і таму здараюцца рэцыдывы і паўторы
паўторныя парушэнні і так далей, яны не ведаюць як. Турма нікога не паляпшае. А ці магчыма зрабіць такую турму, каб яна паляпшала людзей не праз пакаранне, а вось, напрыклад, як з дзецьмі, ведаеш, працуюць зараз, што калі дзіцёнак нашкодзіў, на яго нельга крычаць, з ім трэба нармальна паразмаўляць, паказаць прыклад, як варта. Ты можаш уявіць такую турму, што вось, напрыклад, чалавек там скраў штосьці з крамы, ці там напаў на кагосьці, а яго размяшаюць у асяроддзе, дзе ўсе адэкватныя людзі. З ім працуе, напрыклад, псіхолог. Мабыць, яны там займаюцца арт-тэрапіяй. Мабыць, ён пачынае знаходзіць сабе новых сяброў, і ён проста, выпраўляецца праз гэты шлях. Ці такое магчыма? Я не ведаю. Я не чараўніца, я не псіхолог, не псіхіатр, не юрыст. Я думаю, што калі б з дзецьмі вось так пачыналі працаваць, то, магчыма, проста злачынцаў, парушальнікаў было б менш. І я дакладна ведаю, што тыя турмы, которые ёсць зараз у Беларусі, тое, што я бачыла на ўласныя вочы, і тое, што мне расказвалі, тое, што я чула сведчанні пра турмы, я не чула ніводнага сведчання, каб людзі казалі, вось у гэтай турме дакладна мяне можна выправіць. А з іншага боку, цябе ў дзяцінстве выхоўвалі, напэўна, правільна. То бок я ведаю, што ты была там атлічніцай, ва ўніверсітэце вучылася, але ж гэта цябе не ратавала ад таго, што ты трапіла ў турму. Як там народная мудрасць кажа, ад астрогу няма перасцярогу. Па-беларуску там альбо ад сумы ад цюрьмы не зарекайся па-руску. Як бы лёс склаўся так, што хрыўся папалам. Я думаю, што мы на гэта можам завяршаць гэты выпуск. Усім дзякую, хто яго даглядзеў да канца. Дзякую, да пабачэння. І калі вы ведаеце нейкія цікавыя гісторыі пра турму, пра уцёкі, пра тое, як сістэма ламае ці не ламае людзей, раскажыце, мы будзем радыя даведацца вашай гісторыі. Да сустрэчы. Бывайце.